Беларусь нібыта канцэнтруе войскі ля мяжы з Украінай. Таксама там заўважылі былых наймітаў расійскага ПВК «Вагнер», заявіла Міністэрства замежных спраў Украіны са спасылкай на сваю выведку. Наяўнасць войскаў на мяжы пацвердзілі ў Савеце бяспекі Беларусі. Прикрывают спину нашим пограничным подразделениям и воинским частям. Абаронны аналітык Конрад Музыкай і тэлеграм-канал «Беларускі гаюн» лічаць, што Беларусь не разглядае наступальных дзеянняў супраць Украіны. Эксперт лічыць, што нарошчванне войскаў – гэта падрыхтоўка да маштабных двухбаковых вучэнняў Беларусі і Расіі, аналагічным леташнім. Беларускі гаюн паведамляе, што эскаляцыя абстаноўкі на мяжы пераследуе інфармацыйныя і палітычныя мэты, а не вайсковыя. Тэлеграм-канал ацэньвае групоўку 1100 чалавек асабовага складу. МЗС Украіны заклікала Беларусь адвесці войскі і не рабіць трагічных памылак для сваёй краіны пад ціскам Масквы.